Кніга Йова, раздзел 21. У адказ сказаў Йоў: «Паслухайце, прашу, словы мае, і хай будуць яны вам на пацеху. Цярпліва выслухайце мяне, а я буду гаварыць, і пасля слоў маіх будзеце смяяцца. Ці ж мая прамова супраць чалавека, што я заслужана не павінен быць нецярплівы? Звярніце ўвагу на мяне і аслупянейце, і пакладзіце на вусны свае палец. І я, калі ўзгадаю, палохаюся, і трымценне калоціць цела маё. Чаму ж жывуць бязбожнікі, дажываюць да старасці і ўмацаваны багаццем? Нашчадкі іх заўсёды перад імі, і дзеці іх перад абліччам іх. Дамы ў іх бестурботныя і мірныя, і няма бича Божага над імі. Цёлка ў іх пачынае ва ўлонні і не скідае, карова нараджае і не пазбаўляецца цяляці свайго. Дзеці іх, як статак, выходзяць, і малыя іх радуюцца гуляючы. Яны трымаюць тымпаны, цытру і весяляцца пры гуках труб. Праводзяць яны ў дабротах дні свае, і ў адно імгненне сыходзяць у апраметную. Яны казалі Богу: «Адыдзіся ад нас, не хочам ведаць шляхоў тваіх. Хто такі ўсемагутны, каб мы служылі яму, і што нам за карысць, калі б мы памаліліся яму? Няхай даброты іх у іх руках, але рада бязбожніка няхай будзе далёка ад мяне. Ці часта згасае свяцільнік бязбожнікаў, і ці прыйдзе на іх згуба, і ці надасць ён пакут ім у гневе сваім? Ці будуць яны быццам саломінка перад ветрам, і быццам попел, які разносіць віхура? Ці захавае Бог для сыноў яго несправядлівасць яго? Хай аддасць ён яму, каб ён ведаў. Убачыць вочы яго пагібель сваю, і нап'ецца ён гневу ўсемагутнага. Бо што з дому яго патрэбна яму пасля яго, калі лік месяцаў яго спыніцца? Ці ж хто навучыць Бога мудрасці, таго, хто судзіць нябёсы? Адзін памірае ў сіле і здаровы, багаты і шчаслівы, нутро яго поўнае тлушчу, а косці яго багатыя мозгам, а іншы памірае ў горычы душы, без аніякага набытку. Ды аднак разам будуць яны спаць у парахне, і абодвух апануюць чэрві. Добра зразумеў я думкі вашыя і ліхія намеры вашыя адносна мяне. Бо вы кажаце: «Дзе дом князя, а дзе палаткі бязбожнікаў?» Ці вы не пыталіся каго спадарожнікаў, і ці не спазналі довадаў іх, што ў дзень пагібелі ашчаджаецца ліхі і ў дзень гневу абводзіцца ў бок? Хто пакажа яму з дакорам дарогу яго? І за тое, што ён зрабіў, хто аддасць яму? Яго правядуць да магілы, і пры надгробку яго паставяць варту. Салодкімі яму будуць груды зямлі, і за сабой ён цягне кожнага чалавека, і перад ім безліч. Дык чаму ж вы надарма пацяшаеце мяне, калі ў адказе вашым застаецца падман?